Гэты гурт пачынаўся ў сталоўцы і імгненна стаў культавым. Яго ўдзельнікі раздавалі інтэрв'ю з ракамі, здымалі правакацыйныя кліпы і пісалі песні пра БРСМ і раўбічы. На канцэртах заўсёды была магутная і яскравая падтанцоўка, а аднойчы яны запрасілі на свой канцэрт Саладуху, і той парваў графіці. Іх затрымлівалі проста на выступе, хейцілі музычныя крытыкі, а яны марылі сыграць канцэрт у свінарніку. Магутна для біяграфіі аднаго гурта, праўда? Сёння ў Міністэрстве культуры свята. Вялікі выпуск пра разбітае сэрца пацана. Гатовыя? Тады пачынаем! Усё пачыналася вось тут, у корпусе Беларускага інстытута культуры, дзе аднойчы сустрэліся Дзёня Тарасенка і Пашка Гарадніцкі. Хаця не так. Пачалося ўсё яшчэ раней, у глыбокім і дрымучым 1996 годзе, калі той самы Дзёня Тарасенка атрымліваў сваю першую тэатральную адукацыю і пазнаёміўся з хлопцам Сашкам. Менавіта з ім яны пачалі прыдумляць вясёлыя песенькі на трасянцы і проста скарылі студэнтаў на Рабкораўскай. Паехалі ў фальклорную экспедыцыю ў маю родную вёску, вёску Сорагі Слуцкага раёна Мінскай вобласці. І там мы сабралі шыкоўнейшы матэрыял этнаграфічны, і ў тым ліку некалькі песень з жанра гарадскі раманс. І вось гэтыя бабулькі сядзелі на лавачцы, плакалі і спявалі гэтыя песні. Скажы-ка, скажы-ка, таржанін, марак, марак, ты доўга плаваў, ну і гэтак далей. І яны, гэтыя песні, настолькі моцна нас уразілі і трапілі нам у душу. Яны былі спетыя вось жывой мовай, на якой размаўляюць, ну, зараз мы гэта называем трасянка. Але тады настолькі арганічна і як бы цэласна гэта гучала, што праспяваць гэтыя песні чыста па-беларуску, это ўжо будзе нешта не тое, ці чыста па-руску таксама нешта не тое, таму што там склалася ўсё. Сюжэт, манера выканання, музыка, інтанацыя, мова, на якой гэта спета, эмоцыя. Мы з гэтымі бабулькамі плакалі усе 4 вечары, пакуль яны там спявалі нам гэтыя гарадскія рамансы. А потым ужо пасля этнаграфічнай гэтай экспедыцыі мы ўжо вярнуліся зноў на вучобу. Вечарам пасля вучобы пад бутэлечку Альмінскай даліны мы нешта сталі гэтыя песні самі для сябе спяваць. Я ўзяў гармонік, Сім Карамыслаў взяў бубен, і мы пачалі гэтыя песні спяваць самі, тому што душа прасіла. Што-то паспявалі адзін вечар, другі вечар, а на трэці вечар з нас гэта палілося ўжо як бы ў перапрацаваным выглядзе, і мы ўжо пачалі спяваць свае песні. Вось там што-то «Не званіш, не тэлефануеш», «Асенні сад», ну і гэтак далей. І пашло-паехала. І з нас гэта ўсё пачало ліцца проста. Мы не маглі гэта стрымаць, як не маглі стрымаць свой алкагалізм. Вось гэта было разбітае сэрца пацана. Гэта назва прыйшла да нас. Таму што мы, здаецца, усім курсам перажывалі не самыя лепшыя часы ў асабістым жыцці. Вось, і у мяне там какая-то фігня там адбывалася у Сімы Карамыслава, таксама, што-то там не вельмі, каб вельмі. А вось, ну і песні пра няшчаснае каханне. Гэта быў як працяг гэтых гарадскіх рамансаў, разумееце, фальклорных. І хто-то што-то ляпнуў, я зацепіўся вухам за гэтую назву і о, клас, супер. Просто ідэальна гэта назва акрэслівае такую шырокую тэматыку таго, што аб чым мы спяваем. Хлопец па імені Сашка з часам стаў беларускай знакамітасцю. Вось ён, Сім Карамысл, дыджэй аўтарадыё, які вёў шматлікія перадачы, а зараз займаецца гукарэжысурай у мінскім тэатры і піша тэксты для блогераў. Шляхі Дзяніса і Карамыслава разышліся. Песні засталіся без гурта, і ў выніку аднойчы Тарасенка сустрэў на сваім факультэце Пашу. Васіль Драйкова-Масюк рабіў такі кабарэ. Кабарэ за кратамі называлася. Мы там, як акторскі курс, нешта паказвалі, нейкія эцюды, і трэба быў нейкі музычны нумар. І вось Дзяніс пазваў Ціма. Гэты праект РСП так заціх, ну, таму што кожнага ўжо сваё жыццё і гэтак далей. То есть, як бы на ўзроўні прыкола такога маленькага ён і застаўся гэты праект. І тут я пра яго ўспамінаю, думаю, о, да, прикольныя могуць быць нумар прикольны. Я
паклікаў Ціма Карамыслава, мы з ім зрабілі 2 рэпетыцыі, і ўсё. А на выступ ён мне тэлефанаваў, сказаў: «Ой, прабач, я не магу». І у меня срываецца нумар, ёпцелі-вопцелі. А яны там костюмы, там яны ў нейкіх пер'ях было, это было просто супер смешно. Да, і Дзёня такі: ты умеешь, ну, сыграешь там, типа, 3 аккорды, там на 3 аккордах усё. Ля минор, ля минор. Я говорю: ну окей, да, давай. А в басовой линии типа просто октавы. Ну, короче, мы срепетировали, и это был... Можно материться? Это был. Да. То есть там люди выползали. Выползали, да. Гляджу, ходзіць хлопец. Маленькі, непрыкметны, лысенькі, інтэлігентны. Я ў яго пытаю: «А ты ведаеш акорд ля мінор?» Пашка на флейце вучыўся граць, і акорд у яго атрымаўся адразу ж. Наступнае пытанне было такім: «Пацан, а у цябе сэрца разбітае?» «Разбітае», адказаў ён. Спяёмся, сябар. У Дзяніса, дарэчы, даволі цікавы музычны бэкграунд. У яго быў свой гурт «Склеп». Яго дагэтуль часам так і клічуць у музычнай тусоўцы. Дзянісам сустрэліся першы раз, калі я паступіў на курс акторскі да Мазынскага. Дзяніс — гэта другая адукацыя ў тым жа універсітэце. Я перад паступленнем па радыё, это такое было дзяржаўнае радыё Кропка, пачуў песню «Моя мінушчына». Я не ведаю, хто гэта спявае, там не казалі нават, па-моему, што за гурт. Просто мяне зацепіла музыка, я думаю: вау, круто, па радыё Кропцы, ну, прикольна. Прыходжу ва універсітэт, у нас першыя там пасядзелкі, дзень студэнта ці нешта такое. Ну, нейкі хлопец, а яшчэ выглядаў вельмі прикольна. Яго былі даўгія валасы, акуляры, гурт «Склеп», такая джинсовая рубашка, ну, карцей 90-е. Гранж такі. Есть календарик есть. Да, есть календарик, можно пасля ўставіць. І ён пачынае, бярэ гітару, пачынае спяваць эту песню. Я думаю: ніхрена сабе, з кім я вучуся. Моя минувшина со мной. Моя минувшина со мной. Пачаліся магутныя выступы ў інстытуце культуры. Каб вы разумелі, якімі зорачкамі кулька былі хлопцы, вось вам цытатка. Мы гралі ў самай вялікай аўдыторыі. Там 99 пасадачных месцаў, а народу набілася чалавек 350-400. Гэта значыць, людзі фактычна на трубах віселі. Па універы сабралі канцэрт у аўдыторыі на... Праз 3 месяца пасля этого выступления мы... Аўдыторыя чалавек на 120, мабыць. Так. Там было чалавек 400, здаецца. І мы за гэты час паднабралі рэпертуару, паднасачынялі яшчэ песен 10. Да. Но мы не могли выйсці. Мы придумали такі выхад, што у нас там такая каморка за глядацкай залай. І мы не думали, што столькі народу прыйдзе. Яны просто сталі і забарыкадзіравалі выхад. І нам вот выходзіць, у нас там нейкі канферанс, нейкі там вядучы нас аб'яўляў. І мы выходзіць. А мы выходзім, а дзвер заблакаваны, потому что люди спинами заблокаваны. Мы давай грукаць. Мы звонку отшивялися. Мы: пустите нас на сцену. Что вы там прикалываетесь на сцену? Сейчас артисты будут выходить. Что за хулиганы там сели? А там это киношная будка такая, кинобудка. Кино показывали раей. Да. І мы там в этой кинобудке. Гэтыя кулькоўскія канцэрты былі настолькі яскравымі і незвычайнымі, што гурт у хуткім часе перарос звычайны студэнцкі прыкол. Ну вось вам яшчэ адна гісторыя. Аднойчы Дзёня і Пашка абвесцілі пра канцэрт у кулькоўскай сталоўцы пад назвай «Даёш трохразавае пытанне ў студэнчаскія масы». Дзяніс граў на баяне, а Паша на фартэпіяна. Адкуль узялося фартэпіяна ў студэнцкай сталоўцы? Нейкімі валанцёрскімі сіламі мы прыцягнулі фано з 7-га паверха на другі, дзе знаходзіцца сталовая. На наш выступ нават прыйшла рэктар, і ёй быццам спадабалася. Нават ножкай прытанцоўвала. Усё, кассіршы там скончылі працу, усе салаты перасталі прадаваць і глядзелі, слухалі, апладыравалі. Мы такія мясцовыя зоркі былі, кулькоўскія. Аднойчы да хлопцаў далучыўся самы сапраўдны шоу-балет. З часам яны называліся ЭВМ, і дзяўчаты на некаторы час сталі неад'емнай часткай калектыву. ЭВМ яшчэ былі ў нас зорачкі, гаечкі. То нам падабаўся ў той час. Да. Ну, каля нас шмат дзяўчат круцілася. Вось. Но у нас быў, в прынцыпе, іх трое было спачатку дзяўчат. Высокая, сярэдняя і маленькая. І яны закон сваёй кантрастнасці як бы таксама стваралі шоу. Мы там прыдумлялі розныя штукі, допустим, акустычную песню, дзе Дзяніс іграў на піяніна, «Дождж» такая песня ёсць. Я ззаду дзяўчынак па такой фанерным лістом валасы каб развівалася, як на фабрыцы звёзд. Караці, шоу, свечкі выставлялі. У нас было вельмі прикольна. Кліпы здымалі, у нас у кліпе здымаўся дэкан факультэта нашага культуралогіі. Зняўся у нас у кліпе. Вельмі адмарожаны кліп быў, дзе ён з бананам хадзіў весь кліп.
Да, дарэчы, на песню «Бэйба-лэйба», якая ў першы альбом перакачавала, а яна была вот народжаная з праграмы яшчэ той акустычнай. На хлопцаў уже глядзяць рэдка, ды і наогул, чаго на нас глядзець? Нейкі вялікі лысы чалавек, побач маленькі калдырок. А вось выходзіць такая эфектная, са сламечнікам на галаве, з куранятамі на сукенцы, гваздзікі жуе. Подумала, что с гопором тебе будет лучше, тебе будет лучше, тебе будет лучше. Дзяўчат першапачаткова было трое. Яны сапраўды ладзілі магутныя перформансы на кожным канцэрце гурта. Ну і песні, канешне ж, цалкам адпавядалі агульнаму вайбу тых выступаў. Это былі трасяначныя куплеты, вясёлыя і сумныя, трагічныя і не вельмі. Але да пэўнага моманту далей за корпус Інстытута культуры песні не выходзілі. Гэта якраз часы, той год, калі раптам выстреліў Франц Фердинанд. So if you're lonely, you know I'm here waiting for you. Інтэрпол, даруецца, што пераб'ю, да. Ты мне яшчэ паказваў у нас у туалеце на 7-м паверсе. Я помню, што CD-плеер MP3-шны, і ты мне: «Паша, ідзі сюды, ты павінен гэта пачуць». Ну, а мы такі ўжо типа зоркі. Ён мне оставляе навушнікі, і там Інтэрпол, песня «Нарк». Яны мяне апярэдзілі. Козлы, яны сыгралі першымі тое, як я чуў унутры гэтай песні, як я сабе это ўсё уяўляў. То есть такое, некая ці рокавая эстрада, ці эстрадны рок, ну щось такое. З нейкім такім дыска-рытмам, да. І яны сыгралі, я все. Звоню Паше, говорю: все, завтра збіраем состав. Все пачалося з культавага графіці. Людзі былі на сталах, стаялі, цалавалі плейліст. Там быў немец, які казаў: «Я іх зраблю заўтра, яны ў Германіі мне прачнуцца з зоркамі». Это зоркі, цалаваў плейліст. Збірайце чемоданы, завтра едем у Германии. У 18:40 выезд. БСМ раздавал всем значки, только ты нацепила от солнца очки. А пасля здарыўся хатні сет з акустычнай версіяй песні БРСМ і інтэрв'ю, якое стала імгненнай класікай. Справа ў тым, што хлопцы давалі гэтае інтэрв'ю с ракамі. Не верыце? Ну, тады вось вам доказ. Подождите задавать вопросы. Мы еще не сделали артикуляционную гимнастику. Давай сделаем. Давай. Ми-ми-ми-ми-ми-ми-ми-ми-ми. Быў аператар, які не ў курсе быў наогул, што будзе. Ну, просто некі знайшлі камерамена, і ён просто сядзеў, і я бачу, што ён за галаву ўзяўся. Барыс там ляжыць, ну, хахоча. Мы таксама ледзь стрымліваемся. Аператар пасля сказаў: «Это што, серьёзна?» Але гэта яшчэ быў толькі самы пачатак. Наперадзе магутны хіт «Розавы закат» і аднайменны альбом. У нашай праграме яшчэ да «Розавага заката» было песень 15 таких же самых, на тую самую. У нас была фішка. Медлякі мы писали на одну и ту ж мелодию, только тексты менялись, сюжеты менялись, а мелодия заставалась заўсёды одна и та. И «Розовый закат» был таксама написаны по тым же принципе. То есть это была там 16-я песня с 15 таких же самых песен. Ось. Ну просто што яна адзіная трапіла у наш альбом першы, такая. Все астатнія такія ж песні, яны засталіся у тым фармаце, які мы зараз называем ДСП. А «Розовый закат» яна адна перайшла у альбом, і мы зрабілі яе ў такім ужо рокавым гучанні электрычным у поўным складзе, і яна пайшла далей. Калі мы пачыналі ўжо складам іграць эту праграму, мне не особо хацелася іграць чамусьці «Розовый закат». Яна нібыта выбіваецца. Знаеш, усе песні вроде больш-менш плюс-мінус Франц Фердинанд, а гэты трохі, калдырызм. Ту-ду-ту-ду-ту, такі попсяціна, да.
І думаю, можа не іграць і... А потом людзі пачалі крычаць і прасіць. Напрыканцы канцэртаў яны ўсе чакалі то розавы закат, і выкрыквалі: розавы закат, розавы закат, розавы закат. Ну ладно, сыграем. І гадоў праз 10-15 так сталася, што мы самі полюбілі. Да, яна як гарбата такая, якая раскрываецца з часам, знаеш, наливаеш. Спачатку здаецца, ну херня нейкая, а потом вау. Да, яна праз нас так неяк прарасла, і зараз немагчыма уявіць. Ніводнага канцэрта, за ўсю гісторыю РСП, ніводнага канцэрта не было, каб мы хоць раз не сыгралі розавы закат. Мы можам не сыграць любыя песні, крамя розаву закат. Даже, можа быць, полюбілага пара не кожны раз. Ці ведалі вы, што навокалацца гэтага альбома карціна Цэслера? Ну так, па чутках гэтую карціну параіў хлопцам выкарыстаць стваральнік свабоднага тэатру Мікалай Халезін. І вось што атрымалася ў выніку. Денісу, дарэчы, ідэя з вокладкай не дужа спадабалася, але ў яго не было выбару. Мне адразу не спадабаліся гэтыя залатыя яйкі. Ляпісу Трубецкога дужа нагадвала. Але маё меркаванне было задушана большасцю, і я пайшоў на кампраміс. Для мяне самы галоўны паказчык гэтага альбома не ўсе гэтыя экспертныя меркаванні, это все это іх работа. Яны за гэта грошы атрымліваюць, і ведаеце, конечно, хорошо, но але. Калі у нас была канцэртная прэзентацыя ў клубе Гудвін, і там просто бітком. То есть мы выпустили гэты альбом, про нас фактычна ніхто ж не ведаў. Першы альбом наш, Кулёк толькі ведаў, да, і кала Кулькоўскае асяроддзе. І тут мы ладзім канцэртную прэзентацыю альбома, там выпусцілі праз месяц фактычна, там рэкламы ніхто не было. І раптам клуб Гудвін паўнюткі, там чалавек 400, можа быць, ці 500, я не ведаю, бітком. І вось гэта паказчык. Ну, я помню, што, да, я таксама чытаў, бо цікава, як бы ты... Па сутнасці, з музыкай усе гэтыя гады я не звязаны быў, да, у Дзеніса быў гурт, а я, актор, і мне важна было, вось, праект нейкі музычны, у якім я ўдзельнічаю, важна, што пра гэта людзі думаюць. Паважаныя беларускія музычныя крытыкі сустрэлі матэрыял даволі неадназначна. Камусьці гэтыя песні зайшлі, а нехта не дужа ўпадабаў такі сцёб. Хаця хлопцы заўсёды казалі, што песень проста па сцёбу ў іх няма. І ўсё даволі сур'ёзна. У нас няма песень проста па сцёбу. Гэта іх так людзі ўспрымаюць. Магчыма, з-за манеры выканання, але там усё значна больш сур'ёзна, чым падаецца. Напрыклад, мой МТС і твой вулком непрымірымыя врагі. Гэта што? Гэта ж чалавечая драма. Ці, напрыклад, если курыш, если п'ёш, далеко ты ў спорце не шагнёш. Нешта смешна ў гэтым выразе? Гэта зноў жа драма нерэалізаванага спартоўца. Ну і ў чым яны неправыя? Полюбила гапара, полюбила калдыра, и теперь ты с гапаром, с настоящим калдыром. Што праўда, кожнае інтэрв'ю гурта было прасякнутае іроніяй і самаіроніяй. Вось вам прыклад. 2017 год. Брэсцкае выданне «Бінокль». Дзёня і Пашка разважаюць пра трасянку і фармулююць сваю творчасць. Мы не першыя, хто пачаў спяваць на трасянцы. Былі яшчэ Саша і Серожа, Саша без Серожы. Хтосьці ў сацыяльных сетках вельмі ёміста выказаўся з нагоды нашага стылю. Што гэта, такое? Хуйня нейкая. Мы вырашылі дацягнуць да таго моманту, калі беларуская мова трансфармуецца ў трасянку, каб потым сказаць: чувакі, ды мы на гэтай мове спяваем больш за 10 гадоў. Купил я Беларусь сегодня, газету в общем зашибись. Увидел макияж твой модный, возьми у тебя беды и влюбись. А вось вам захапляльная і, што самае галоўнае, праўдзівая гісторыя пра тое, як Паша Гарадніцкі адной жа ледзь не стаў хлебам. Мяне неяк у 14 гадоў ледзь у зерні не засмактала. Я на зернетаку працаваў і раніцай на зерне заснуў. Пакуль ніхто не прыйшоў, дай, думаю, пасплю. А працаўнікі прыходзяць раніцай: ёсць хто? Я не адгукаюся, не чую, сплю. Яны сушкаю ўключылі, і мяне пачало засмоктваць. Я ўжо па пояс стаю, як у балоце крычу, гарлапаню, разумею, што вось-вось на хлеб пайду. Ну, калі б мяне засмактала, я, напэўна, быў бы белым хлебам. Хаця не ведаю, быць можа, барадзінскім ці нарачанскім. Але давайте вяртацца да творчасці гурта РСП. Пасля выхаду альбома «Розавы закат» рабяты выбухнулі магутным і неадназначным кліпам на песню «Валі». Мы разумелі, што нам трэба кліп, і я пазнаёміўся з Максом Сірым і прапанаваў яму з намі папрацаваць. І ён кажа: окей, давайте здымаць зараз, не трэба сюжэтныя кліпы памерлі, трэба танцы, просто танцы.
кажу, окей, давай. З нами ось Марина Якубович, яка з ЕВМ зрабіла харэаграфію, нам паставіла на 4 хлопцаў, ну і дзяўчаты там удзельнічалі. Мы прыдумалі, што у нас там у кліпе будзе Андрэй Жукаў. Ён запісваў, дарэчы, гэты альбом, з якога волі, это Падумалі, што не налівае альбом. камео выдзелім гэтую роль. Да. Вось. І рэпеціравалі мы, канешне, у вопратцы, мы збіраліся, рэпеціравалі, як бы танцы, ну, клас, цікава, але як быццам чогосьці не хапала. І потым, помню, адна рэпетыцыя, прыйшоў Максір і так паглядзеў на гэта ўсё і кажа, клас, ну, адным кадрам будзем здымаць. І давайте вы голыя будзеце. Яго першая эдыцыя пратрымалася на Ютубе не больш за 3 гадзіны. І я нават разумею, чаму. Увага! Папрашу асабліва ўражлівых людзей прыкрыць вочы далонькамі. Гэтае відэа здымалася цягам ночы ў свабодным тэатры. У кадры гурт РСП, дуэт ЭВМ і легендарны беларускі гукарэжысёр Андрэй Жукаў. Я аднойчы абавязкова зраблю пра яго асобны выпуск, бо фігура для нашай музыкі культавая. А пакуль вернемся да разбітага сэрца пацана. Это былі яшчэ часы MySpace, і на MySpace шмат хто пісаў, шмат перакошчвалі, шмат праглядаў, я ведаю, там Карэя, Кітай. Індонезія, вось тыя рэгіёны, ну, і караці-азіяцкія рэгіёны, і ім проста зайшло это на ура. Шмат коментаў іерогліфамі, і там іерогліфы, там сардэчка, клічнікі. Ну, то есть бачна, што гэта не господзі жах. Пра гурт загаварылі наментальна, бо ў нашай кволай інфапрасторы заўсёды быў дэфіцыт яскравага і друкаватага хуліганства. А тут такія персанажы. А персанажы ўзялі і выдалі другі альбом «Не налівай». Яго яшчэ больш не полюбілі крытыкі, а мне дык дужа падабаюцца песенькі кшталту Ралбічы. Складана было прыдумаць нешта яшчэ больш смешнае пра папулярны беларускі курорт. Ну, геніальна. Ну, геніальны альбом. Я адсмяяўся ад пачатку да канца. Там што не песня, там столькі прыколаў, так як фільмы Гайдая, разумееш, там як фільмы там з Мастером Кітоном, напрыклад, так. Там кожны кадр, там няма выпадковага кадра. Там кожная нота спецыяльная, кожная нота працуе на наступную ноту. Потрясаючы альбом. Потрясаючы альбом. Вайб РСП таго часу быў дужа моцны. Пачаліся гастролі. Вы зацаніце, напрыклад, гурт «Разбітае сэрца пацана» выступае ў Талачынскай сярэдняй школе нумар 3. Круто, правда? А вось вам маленькая рэцэнзія ад наведвальнікаў таго культавага шоу. Шкада, так атрымалася, што моладзь у гэты дзень раз'ехалася і не атрымалася поўнай залі для гледачоў, бо музыкі так сумленна ўжывую адпрацавалі канцэрт. Ну вы разумееце, так выглядае сапраўдная народная любоў і прызнанне. Незвычайных канцэртах на пачатку нашай дзейнасці было шмат, таму што мы былі даволі адчайныя ребята, і я, напрыклад, часта ламаў канечнасць. Было некалькі канцэртаў, это не Талачы, это было Бярозу мы ездзілі. Бярозу з гуртом БН, здаецца, так. Дзе ты на калясцы? Дзе я іграў на кастылях, са зламанай нагой на кастылях. Я адыграў гэты канцэрт. А потым, ці да гэтага, ці потым, ну, это некі адзін перыяд, тому што гіпс, колькі там, 3 тыдні ў мне было, да? Ці это ўжо наступны раз, я не памятаю. У рэактары мы сыгралі сольнік таксама. Таксама я быў на інваліднай колясцы, на І кастылях. мы ўсе апрануліся, Саша, наш бубнач, быў фельдшерам на той час. За хуткай. На хуткай. І ён недзе ўзяў такія медыцынскія сінія халаты, робы. Ці бальнічныя. Ну, да, бальнічныя такія робы, да. Да, у цябе такая на шыі была, гіпс на шыі, на каталцы на крэсле, і мы такія все па бальнічнаму стылю былі апранутыя. А ўжо ў 2012 годзе выйшаў мой самы любімы рэліз «Разбітага сэрца пацана» – міні-альбом ЧБ з класным гучаннем і магутнымі трэкамі. Менавіта тут з'явіўся ці не галоўны хіт РСП культавы, міметычны трэк пра побытавы гедонізм. Але былі і іншыя крутыя песні. Мне дык дужа падабаецца «Смаргонь», пра лонданскія дажджы і парыжскую вонь. Поедьте у Смаргонь, там девушки огонь, а у Лондоне дожди, а у Парижа вонь. Ці пранізлівая «No Comments». Я умею
Прыкладна ў гэты час хлопцы з разбітага сэрца пацана засталіся без дзяўчат з ЭВМ. Як так атрымалася? Падалося ў нейкі час, што як быццам яны, ну, для мяне, можа быць, Дзеніса іншае меркаванне, што яны трошкі як бы засланяюць музыку. То бок музыка асобна, як бы мы ззаду, а все дзеля шоу. І просто захацелася, мабыць, самім сабе даказаць, што мы можам яшчэ і музыкай ўзяць. Не толькі як бы шоу, а што слухайце музыку. Когда я пьяный, я культовый, а культовый я всегда. И твой косяк недокуренный останется навсегда. Нейкі час рознымі шляхамі мы пайшлі. І мы пайшлі як музычны складнік РСП. Наша музыка стала развівацца, Больш складанасць. больш складанасць становілася ўжо. Менш таго, як бы такого тупорылага приколу, больш сэнсу мы дадавалі да музыкі. Так? І тое, што дзяўчынкі прапанавалі, а яны засталіся яшчэ там, у мінулым РСП, фактычна. І тое, што яны прапанавалі, тое, што як гучала зараз гэтая музыка, яны ўжо не стыкавала. Не працавала просто. Это ўжо была некая херня. Далей разбітае сэрца пацана развівалася ўжо без шоу ЭВМ. Ці пайшло гэта хлопцам на карысць? Ну тут ужо вырашайце самі. Можаце напісаць сваё меркаванне на гэты конт у каментарах. Але на кожным альбоме РСП ёсць свае магутныя хіты. Вось вам прыклад. Уключайце альбом пасрэдствам срэдств і шукайце там песню «Вам наркаманам». Вам, наркоманам, нас, алкоголиков, не понять. Нам родину на ваши курорты не променять. Ці вось яшчэ драйвовая электрычка. Тетя Тамара, ты моя Мара, пусть говорят, магазинная шмара. Им не понять трагедии нашего века. Им наплевать на соседа и на человека. Посредством средств альбом. Суперский альбом. Ну, я слухаю задовольнением. Притом, не то, что я слухаю задовольнение, то, что это как бы наша творчесть. Не, это так давно было, что я уже поспел забыть, что мы там пели уже. И таким свежим ухом я слухаю. Класс. Класс. А гэта ўжо альбом «Карняплоды любві». І галоўны сінгл з гэтага альбома пад назвай «Смузі мафіны». Песня «Смузі мафіны» была напісана ў начной сталоўцы дзесьці на трасе, калі мы вярталіся з нейкіх гастроляў. Запляснелы хлеб наводзіў на думкі пра звыклую ежу, а патрэсканая кафля пра каханне. Дажджлівая лістападаўская ноч абуджала ўспаміны пра лета. Вось так хлопцы распавядалі пра гэтую песню ў адмысловым каментары. А мне дык яшчэ падабаецца чароўны хіт «Мір беларускай эстрады». И Салатуху, и Лёшу Ростова, и Иску, и Абалян. Лишь бы вернуть тебе, я готов снова их песни скулить под баян. Тут вось які нюанс. Дзеніс Тарасенко сапраўды граў на гітары ў Гене Шабасавай. Меня запросил Андрей Жуков, так само он занимался у Гены Шабасовой у этот час, когда мы писали это 2010-2011 год, здаецца. Так. Яны рабілі живую концертную программу, и мне Жуков потелефонаваў, сказаў, что хочешь гроши заработать? Поиграть на гитару Гены Шабасовой? Давай, хочу. И так. Мы эту концертную программу, там гадзіна 2 сцэнічная, здаецца, там песен, не знаю, 25. Вось мы там з такімі уже сур'ёзнымі музыкантамі. Мне было вельмі цікава. Мне ўвогуле цікава займацца любой музыкай, у любым складзе. Да таго ж Гена Шабасова тады яшчэ супрацоўнічала з Крамбамбулей. Она лічылася як бы нормальным чалавекам. Ось. І для мяне за гонар было пайграць з такімі імёнамі, з такімі музыкантамі, паглядзець на музыку з іншага боку, як бы з боку эстрады. І нават напісаў 2 хіты для поп-дуэта, але цяпер нават не можу загадаць яго назву. Да мяне звярнуліся, типа, напішы нам некалькі хітоў.
колькі, блядь, грошай. Думаю, калі ўжо ісці з галавою па псяцяму, я думаю, драць уже я кліпку, гэта я хоць у пломбы пастаўлю. Зубы за гэты кошт. І я напісаў ім, да, нешта такое, некія там красивыя папсовыя песні, такія эстрадныя, типа а-ля... Ну, а-ля беларуская эстрада таго часу. Ну, я чуў дэмкі, это было прикольна. Карацей, біяграфія гурта РСП магла б выглядаць зусім інакш. Але наперадзе быў 2020 год, які памяняў у літаральным сэнсе ўсё. Хлопцы ў той час шмат выступалі на дваравых канцэртах. Гэта была настолькі як бы справа сумлення і справа... Ну і па-іншаму немагчыма было ўявіць нават. Як РСП недзе там у боку адсіжваецца, адмоўчваецца? Ну не, тады нахер тады такое РСП. Хотя мы як бы не самы палітызаваны гурт, прямо скажем, у нас асабліва няма нейкіх... Ну там Венесуэла, может быть. Венесуэла. Ну але все равно не праз сцёб, больш праз сцёб, чым праз нейкі... Серый квадрат, может быть, это самый. В сером квадрате спрачу слова те, что ни перот, ни краска, ни лак. Эти два слова злая крамола, и на конце восклицательный знак. Збольшага людзі не ведалі наогул, хто мы. А мы як бы, ну, так будем прямо, скажем, чеснымі, такі трохі андэграунд проект. Людзі розныя там былі, і хтосьці просто першы раз нас чуў і такі вау, круто, это беларуская музыка. Ну, як бы клёва гучыць, хітова, цапляе і так далей. Мне здаецца, з тых часоў у мяне няма статыстыкі, канешне, але да нас, магчыма, прыйшло шмат слухачоў. Гэта таксама была нейкая такая наша вылазка ў народ, назовём яе так, якая нам дапамагла выйсці трошкі з такого андэграунду лакальнага, больш, да, з графіці, больш. Выдалі альбом «Ощущение» з хітамі кшталту «Брукі» з выпускнога. Брукі з выпускнога, брукі, што жа ў іх такога? Да нічого, просто ў іх былі твои руки. Ці п'яны тарыф. Не помню конкретно, что говорил, но если что, плати за все. Мне вельмі падабаецца і па гуку, па ўсяму ощущение. С Олегом Даманчуком наша такая крайняя супраца. Ну, для мяне асабіста як бы такая вот вельмі хорошая, дастойная праца. А пасля было затрыманне. Просто на канцэрт да хлопцаў уварваўся АМАП. Тады затрымалі больш за 60 чалавек. Пачалі мы іграць, і на першай песні ўрываецца ОМОН, выбівае дзверы. Притом яны даслухалі ОМОН, даслухалі Да, першую песню, далі нам доіграць до конца. Песня бег. Да, называлась. Я просто один из тех, кого реально спасает бег. Потом все, аплодисменты скончыліся, і мы уже такія, а зараз наступная наша. І... Так, а яшчэ да гэтага вядучы гэтага мерапрыемства Іван сказаў, што будзе сюрпрыз. Нейкі сюрпрыз, я не ведаю, што рыхтаваў. Мы падумалі, што вау, які клёвы сюрпрыз. Яны касцюміраванае шоу, як бы это ў масках перапранутыя, мабыць, акторы, але праз некалькі секунд разумееш, што так сыграць нельга. Ужылись. Даже купалаўцы бы так не сыгралі. Ужо за мяжой хлопцы пачыналі новае жыццё і ў хуткім часе вярнуліся да творчасці. Спачатку быў сумны альбом шансов. Ён пачынаўся з той самай базы «Аганёк», на якой затрымалі ўдзельнікаў гурта. Сосны, белый снег и база «Огонек», и в мангале тлеет красный уголек. А ў фінале выходзіў на песню «Привет, свобода». А на дворе стоит погода. Привет, свобода. Привет, свобода. Ну і праз паўгады хлопцы выдалі свой галоўны ўжо эміграцыйны хіт пад назвай «Ровар». Наго яшчэ і зрабіла вясёлы кліп Караліна Палякова. Еду я на ровары, а в кармане доллары. Между протоколами аккуратненько лежат. Пусть меня целуют взад, но блестят слезой глаза. Я на гэтым ровары все хочу вернуть назад. А зусім нядаўна у РСП выйшаў новы альбом «Бо кругом свінарнік, а ты прекрасней усіх». Рвется там и тонко, любимая бедронка, закрыта словно двери до сердца твоего.
Трэчы, гэта мара хлопцаў зрабіць цэлы канцэрт у свінарніку. Спадзяюся, што аднойчы ўсё атрымаецца, і мы з вамі адарвемся пад разбітае сэрца пацана дзе-небудзь у нетрах Талачынскага раёна. Ну а чаму б і не? Я не могу сказать, что РСП это нечто такое сур'ёзнае. Ну так, для мяне таксама РСП гэта пра дзяцінства, пра нейкае ўспрыманне. Что-то такое все равно с приколом, с легким налетом прикола это все есть. Потому что, ну, некими там суперзорками мы не стали, и уже навряд ли станем, так? Там суперстадионы не збираем, и уже навряд ці будем их збирать, так? То есть профессией гэтай как бы способом заработка основнага это таксама не стало и уже навряд ці стане. Ну, як к гэтаму яшчэ адносіцца? Ну так, по фану. То все по фану. Другая справа, што гэтым сваім фанам мы як бы заражаем і яшчэ і астатніх людзей, яшчэ і публіцы гэта нравіцца, так гэта зусім супер. А пакуль абавязкова схадзіце на адзін з канцэртаў новага туру хлопцаў. Вось вам падрабязны расклад. А яшчэ слухайце беларускую музыку, любіце беларускую музыку. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі вам спадабалася, падтрымайце канал праз сервіс Buy Me Coffee. А ў наступную нядзелю я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!